Чарговая ўспышка абсурду ад Лукашэнкі. Гэтым разам ён задумаў ізноў наблізіцца да народу і навесці парадак на запраўках. Маўляў, людзі там занадта актыўныя, ядуць хот-догі, п'юць каву і тым самым перашкаджаюць нармальнаму працэсу запраўкі аўтаў. І пачалося. Цяпер міліцыянты і даішнікі патрулююць яшчэ і запраўкі. Што праўда, пакуль не зразумела, якіх вынікаў чакаюць ад такіх рэйдаў улады. Мы ж прыгадалі іншыя абсурдныя рашэнні кіраўніка краіны і да чаго гэта прыводзіла. Паркоўкі на аўтазапраўках застаўленыя, чэргі растуць, а грамадзяне, як падалося Лукашэнку, ператварылі АЗС у кавярню. Президент, приди наведи порядок. Вы что, там с ума посходили? Уже обнаглели до такой степени, что только не пишут. Президент, приедь, разберись. І замест таго, каб разабрацца з лагістыкаю, сэрвісам або інфраструктурою, палітык у сваім стылі аддае чарговы загад. Поручите Кубракову, чтобы он там до понедельника навел железный порядок. Кубраков уразіў сваёй хуткасцю і ўжо літаральна праз некалькі гадзінаў правёў нараду, пасля якой стварылі рэйдавыя групы для кантролю за сітуацыяй на запраўках. Кампанія «Беларуснафта» ўжо адрэагавала. На яе АЗС у гадзіны пік дададуць больш працаўнікоў, а таксама плануюць усталяваць дадатковые терминалы самообслуговывания. Ну что, пока заправимся, пойдем перекусим? Мы скоро вернемся? Ну, через полчасика. А ты о других подумала? Лукашенко довел ситуацию до абсурда и начал говорить про кофе. Но также нужно не забывать, что подобные высказывания он уже может себе и позволяет себе, а это ни к чему хорошему не приводит и ни о чем хорошем говорить не может. Если человек, который называет себя президентом, в состоянии сказать, что я целого министра МВД отправлю на заправки решить вопрос с очередями и людьми, которые пьют кофе утром, ну, все. Ну, типа, это уже не Северная Корея, мы уже перешагнули черту. Але гэта не выпадковы эпізод, а заканамернасць. Лукашэнкаўская сістэма даўно скацілася да дробязнага абсурду. Зусім нядаўна аб'ектам дзяржаўнай палітыкі зрабілася трава, а дакладней яе вышыня. Лукашенко нагадаў, каб беларусы касілі на сваіх участках усё вышэйшае за 20 сантиметров, інакш штраф. Но там, где жалуются, что их заставляют окосить участок свой, еще чего-то, урожай свой убрать. Ну, слушайте, это просто у меня вызывает нехорошую реакцию. Але парадокс у тым, што пакуль звычайных людзей прымушалі абкошваць уласныя надзелы, некаторыя гарадскія дваровыя тэрыторыі зарасталі бур'яном, а прадстаўнікі ЖЭСаў нібыта гэтага не заўважалі. І гэта далёка не першы выпадак, калі Лукашенко нібыта ратуе краіну сваімі метадамі з савецкага мінулага. Узгадаем 2011 год, калі Беларусь ахапіў валютны крызіс, рубель абваліўся, а людзі змяталі тавары з паліцаў. Кіраўнік краіны літаральна пайшоў па слядах Юрыя Андропова, савецкага партыйнага дзеяча, які ў свой час узначальваў таксама КГБ. Лукашенко запатрабаваў паставіць краіну на ваенныя рэйкі і распарадзіўся лавіць людзей у крамах у працоўны час, ды вяртаць іх на предприемствы. У него нет других инструментов. Запугивание, силовые структуры и отсутствие, ну, насколько я вижу по телевизору, отсутствие мозга. Потому что все то, что он делает, это, ну, мне кажется, это... Ну, этим не должен заниматься президент, если он является президентом. Гісторыя з Гэллоуінам – асобны шэдэўр. Свята, якое штогод адзначаецца 31 кастрычніка напярэдадні дня ўсіх святых, у нашай краіне наагул прызналі ідэалагічна несумяшчальным з афіцыйным патрыятызмам. Гарбуз зрабіўся амаль экстрэмісцкім сімвалам, маска пагрозаю суверэнітэту. Увогуле прапанавалі замяніць Гэллоуін на гарбузовы спас з адпаведнымі касцюмамі. Я петух, и я петух, мы с тобою братья. Магчыма, так і выглядае дэградацыя дыктатуры. Ян Федарович, Павел Алейнікаў, Белсад. Літва часова аднавіла ахову Святланы Ціхановскай. Пра гэта паведаміў яе дарадца Дзеніс Кучынскі. Гэта стала вядома пасля адмысловага звароту дэпутатаў літоўскага парламента. Яны звярнуліся да прэзідыума і ўраду Літвы з заклікам забяспечыць далейшую працу офісу ў Літве і зрабіць яго фінансаванне празрыстым.
Паводле звароту дэпутатаў літоўскага сейму, беларускія дэмакратычныя структуры з 2020 года атрымалі каля 310 мільёнаў еўраў з розных фондаў у еўразвязі і ЗША. Частка гэтых грошай трапіла ў літоўскі дзяржаўны скарб у выглядзе падаткаў. Акрамя таго, звяртаюць увагу дэпутаты, эканамічную карысць Літве прыносяць і каля 50 тысяч працаўладкаваных у Літве беларусаў. Са свайго боку сябры групы абавязаліся падрыхтаваць новую стратэгію стасункаў з беларускім народам. Нядаўняе скарачэнне аховы Святланы Ціхановскай пракаментаваў інтэрв'ю тэлеканалу ЛРТ прэзідэнт Літвы Гілтанас Наўседа, які актыўна выступаў супраць змяншэння ўзроўня аховы Ціхановскай. У дачыненні да спадарні Ціхановскай нічога не мяняецца. Я думаю, што сігналы, якія мы прысылаем міжнароднай супольнасці, застаюцца ранейшымі. А задача спадарні Ціхановскай і ейнай каманды ацаніць, ці хочуць яны застацца ў Літве, або выбраць іншае месца. З нашага боку нічога не мяняецца. У Беларусі працягвае пагаршацца сітуацыя з доступам да медычнага абслугоўвання. Насуперак падвышэнню заработных ставак і больш жорсткім умоваў для размеркавання выпускнікоў медычных вучэльняў. Паводле банку вакансіяў, медычным установам нашай краіны не хапае да 6 тысячаў кадраў. Ад ніжэйшага персаналу да галоўных лекараў. І гэта толькі вяршыня айсбергу праблемаў беларускай медыцыны. Як іх вырашаць? Дактары абмяркоўвалі на адмысловай канферэнцыі ў Вільні. Андрэй Сульжыц працягне. Праваабарончая арганізацыя «Лекары за праўду і справядлівасць» на Віленскай канферэнцыі аб'яднала экспертаў з галіны медыцыны, права, эканомікі і грамадскага здароўя. У цэнтры ўвагі была сістэма аховы здароўя Беларусі ў цэлым. У выніку працоўная група, створаная з адмыслоўцаў, дашле свае прапановы да праекту Кодексу аб ахове здароўя, над якім працуюць у Беларусі. Заканадаўства аб ахове здароўя – гэта вельмі важны дакумент не толькі для нас, людзей, якія жывуць, але і для нашых дзяцей, внукаў. Таму мы настроеныя на тое, каб не быць апанентамі, а мы настроены на тое, каб в гэтым падыходзе згуляць як адна каманда. Люстэркам медыцыны паводле ўдзельнікаў канферэнцыі выступае пенітэнцыярная сістэма, у якой відаць асноўныя праблемы: недахоп фінансавання, адсутнасць празрыстасці, адказнасці, разрыў паміж законам і рэальнасцю. Вялікая колькасць людзей за кратамі наўпрост уплывае на шмат паказнікаў, у тым ліку нараджальнасць. Если попытаться оценить, сколько детей могли бы родиться у всех заключенных в Беларуси, то можно дойти до цифр примерно в 3-4% недобор детей из-за нашей массовой инкарцерации. У нас она одна из самых высоких в регионе Европы. Адметна сітуацыю ў беларускіх турмах вялікая колькасць палітвязняў. Сёння ў нашай краіне каля 10% ад усіх зняволеных палітычныя, заўважае Леў Львоўскі. І гэта таксама ўскосна яшчэ больш пагаршае сітуацыю з дэмаграфіяй. Посадка каждого политзаключенного, она увеличивает потенциал для эмиграции, она увеличивает воспринимаемую нестабильность Беларуси среди других людей, которые находятся на свободе, которые могут как-то ассоциировать свою жизнь, свой кейс с жизнью, с кейсами политзаключенных. Стан пенітэнцыярнай сістэмы сёння не толькі маральная, але і эканамічная праблема. З улікам дэмаграфічнага спаду і недахопу кадраў забеспячэнне нават мінімальнага ўзроўню медычнай дапамогі патрабуе значных сродкаў. Паводле экспертаў, утрыманне аднаго чалавека за кратамі цягам года каштуе ад 5 до 10 тысяч долараў. Пры гэтым эканамічнага эфекту ад працы зняволеных фактычна няма, падкрэсліваюць эксперты. Андрэй Сульжыц, Белсат. А тым часам амбасадар Беларусі ў Ватыкане Юрый Амбразевіч правёў шэраг сустрэчаў з заходнееўрапейскімі палітыкамі. Такім чынам, піша агенцыя Reuters, афіцыйны Менск хоча выбрацца з міжнароднай ізаляцыі і аднавіць кантакты з Захадам. Але робіцца гэта, заўважае Reuters, толькі з адною мэтаю – зняць з Беларусі санкцыі і такім чынам выратаваць эканоміку. Запрашэнне на сустрэчы з Амбразевічам разаслала еўрапейскім дыпламатам амбасада Беларусі ў Парыжы. У гэтых лістах Амбразевіч называўся асобай, якая неафіцыйна адказвае за дыпламатычныя стасункі Беларусі з заходнімі краінамі. Некаторыя еўрапейскія дыпламаты пагадзіліся на сустрэчу з ім. Паводле Reuters Амбразевіч казаў, што Беларусь гатовая быць пасярэднікам як у перамовах паміж Расіяй і Украінай, так гэтак і ў перамовах наконт агульнаеўрапейскай бяспекі. На думку аднаго з суразмоўцаў Амбразевіча, цытата, «Менск адчувае акно магчымасцяў на фоне пацяплення адносінаў з ЗША і хоча скарыстацца гэтым момантам, каб дабіцца адмены санкцыяў». Ці атрымаецца ў рэжыму Лукашэнкі дасягнуць сваёй мэты, мы запыталіся ў кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўла Латушкі.
Рэжым павінен спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітзняволеных, дэкрыміналізаваць грамадска-палітычнае жыццё і пачаць дыялог з грамадствам. Цікава, што фактычна рэжым спрабуе рабіць гэтыя спробы тады, калі мы, не спыняючыся, вядзем дыялог з Еўрапейскім Саюзам. І мы заходзім з таго і разлічваем на тое, што Еўрапейскі Саюз перш за ўсё чуе нас. Што можа з гэтага атрымацца? На сённяшні дзень для рэжыма нічога. І тут Амбразевічу і кампаніі трэба зразумець, без змены ўнутранай рэпрэсіўнай палітыкі і знешняй агрэсіўнай палітыкі немагчыма разлічваць на крокі ў адказ з боку Еўрапейскага Саюза. Зрэшты, па выніках сустрэчы амбасадара Абразевіча з кардыналам Кляудзіо Гуджіроці бакі дамовіліся пра візіт апошняга ў Беларусь. Нагодаю для візіту ватыканскага пасланніка будуць урачыстыя мерапрыемствы з нагоды стагоддзя пінскай дыяцэзіі, якія пройдуць на наступным тыдні. Лукашенка прэзентаваў чарговую формулу таго, як, цытата, «прывязваць і ўтрымліваць моладзь у Беларусі». Маўляў, навука працуе, а вытворчасць гэтага не спажывае. Адсюль і пошукі шчасця за мяжою. Наладзіць сувязь навукі з прамысловасцю Лукашенка паабяцаў на адкрыцці Цэнтру тэхнічнай вытворчасці дзяцей і моладзі ў Менску. Спрос колоссальный на нашу молодежь, на наших студентов. Вот мы образование им высшее дадим, и они поехали. А поехали почему? Потому что система образования солидная. Надо любым способом ребят привязывать, удерживать здесь, в Беларуси. Силой не удержишь сейчас. Надо создавать соответствующие интересы. Лукашенко дадаў, што Беларусь адна з нямногіх краінаў, якія самі ствараюць інавацыйныя тэхналогіі. З ягоных словаў, улады ўкладаюць вялізныя сродкі ў развіццё перспектыўных тэхнічных кірункаў рабататэхнікі, нанаэлектронікі і складаных саманавучальных сістэмаў. Утрымаць моладзь у краіне падобна імкнуцца сапраўды любымі спосабамі. Паводле інфармацыі выдання «Гродно Лайф», градзенскія настаўнікі настойліва высвятляюць, куды плануюць паступаць школьнікі. Журналісты пагутарылі з 2 сем'ямі, чыя дзеці выбралі вучыцца ў Польшчы, але пастанавілі не казаць пра гэта нікому ў школе. Паводле бацькоў, класныя кіраўнікі і завучы ў горадні актыўна распытваюць пра планы дзяцей на ВНУ. І нават пытаюць, ці не вучаць дзеці часам польскую мову. Таксама бацькі кажуць, што ў школах узмацняецца ідэалагічная праца. Гэтак прадстаўнікі МУЗ прыходзілі да 10 і 11 класнікаў ды распавядалі пра варожыя дзяржавы, у прыватнасці Польшчу.